Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сябры, вясна ў разгары, і птушкі ўжо вяртаюцца з выраю. Ой, мне так гэта падабаецца! А вось адкажыце, ці паклапаціліся вы пра птушак, якія вярнуліся, ці вось-вось вернуцца дадому? Мы з сябрамі змайстравалі і развесілі шпакоўні. Малайцы, цудоўна зрабілі. Я таксама зраблю шпакоўню. Лесік, ты зразумеў, які ў нас на сёння планы? З задавальненнем дапамагу табе, Кася. І я. Ой, дзякуй, хлопчыкі! Значыць, вы робіце шпакоўню, а я размалёўваю. Ну і хітруха ты, Кася. Ніколечкі, дамок для шпакоў павінен быць прыгожым. Так што ў мяне таксама адказная роля. Шпакоўня павінна быць утульнай, Кася. Згодна, каб птушкам захацелася ў ёй пасяліцца. Значыць так, Лесік пачытае, як зрабіць дамок для шпакоў утульным і прыгожым, так? Абавязкова. А зараз я хочу у вас спытацца, як думаеце, хто нават у халоднае надвор'е не адпачывае, а робіць у дрэвах утульнае жыллё для птушак ды вавёрак? Жыллё ў дрэвах гэта дуплы. Так, Потап, А дуплы робяць дзятлы. правильно. Ой, дятлы малайцы! Я б хацела паназіраць за іх працай. Можам зрабіць гэта зараз жа. Добрая прапанова. Разам з тым пазнаёмімся бліжэй з чорным дятлам. Ой, сапраўды, гэты дяцел чорны як смоль. Увесь акрамя чырвонай шапачкі. Таму яго і называюць чорным. Другая назва гэтай птушкі – жаўна. Знешне яна не падобна на знаёмых нам дятлаў. Яе нават можна пераблытаць з варонай. Сапраўды, выглядае чорны дзяцел даволі сціпла. Затое, як я ўжо гаварыў, ён вельмі працавіты будаўнік. І праўда, снег ідзе, а ён знай сабе тук-тук, ды тук-тук. Дарэчы, спадзяюся, усе памятаюць, што дзятлы ніколі не робяць дуплы ў здаровых дрэвах. Толькі калі пад карой птушка пачуе тачыльшчыка ці іншых шкодных для дрэва насякомых, зверне на расліну увагу. Затое, калі чорны дзяцел выбраў дрэва, на ствале больш не застанецца ні адной казуркі. Хвойнае дрэва можа потым загаіць атуліны смалой і спакойна расці далей. Так што дзяцел сапраўдны лясны доктар, выратавальнік. Але не толькі гэтым жаўна дапамагае лесу. Ён пастаўшчык якаснага і надзейнага жылля. О, я ведаю, што ў пакінутых птушкамі старых дуплах селяцца вавёркі. А яшчэ кажаны, восы, шэршні. Ого-го! Колькі жадаючых атрымаць гатовыя кватэры. А махнаногі сыч, гэта невялікая сава, увогуле можа пасяліцца толькі ў дупле, якое зрабіў чорны дзяцел. Карысная птушка, нічога не скажаш. А яшчэ калі наблізіцца, даволі прыгожа. Дзюба такая магутная і вочы вельмі незвычайныя. У жаўны ёсць толькі адзін недахоп. Ну, які? Вельмі пранізлівы голас. Чорнага дзятла можна пачуць у лесе нават за некалькі кіламетраў. Ну што зробіш? Музыкальнасць не яго канёк. Нічога, няхай спяваюць тыя пернатыя, якія не ўмеюць будаваць. Дзякуй, сябры, за цудоўнае знаёмства. Якія ўсё ж цікавыя птушкі жывуць у нас у Беларусі. А колькі іх? Адных дзятлаў цэлых 10 відаў. А наш новы знаёмы чорны самы вялікі з іх. Хлопчыкі, значыць, сёння зробім шпакоўню і адправімся ў лес. О, раптам і дзятла атрымаецца ўбачыць. Пачуць дакладна атрымаецца. Зараз жа самы час будаваць дуплы. О, бачыце, як цудоўна я ўсё прыдумала. І цяпер чакаю узнагароды. Але... Ніякіх але. Уключай мультфільм, Лесік. Сябры, а вось адкажыце, вы ўмееце плаваць? І я даволі добра плаваю. А я не вельмі. Але гэтым летам планую навучыцца. Лесік, а чаму ты пытаешся? Бо думаю, хапіла б майго ўмення плаваць для таго, каб выратаваць іншых людзей.
Лесік, але вартаваннем займаюцца не дзеці, а дарослыя, са спецыяльнай і вельмі сур'ёзнай падрыхтоўкай. Яно так. Але я прачытаў пра аднаго хлопчыка, які быў вымушаны ратаваць сваю сям'ю. Ого! Мы таксама хочам убачыць гэтага дзіўнага героя. Зараз я вам пра яго раскажу. Каля заходняга ўзбярэжжа Аўстраліі 13-гадовы падлетак Остин Апплбі выратаваў сваю маму, малодшых брата і сястру. Ого, а што адбылося з сям'ёй? Яны плавалі ў заліве на саббордах і каяку. І падчас іх воднай прагулкі раптам рэзка сапсавалася надвор'е. Вецер і хвалі, якія ўзмацніліся, пачалі адносіць плаўсродкі з людзьмі ўсё далей ад берага. Які жах! І нічога нельга было зрабіць? Я так разумею, што сям'ю несла ў адкрыты акіян. А з акіянскімі хвалямі не паспрачайся. Уяўляю, як усім было страшна. І што адбылося далей? Маці вырашыла адправіць старэйшага сына на бераг за дапамогай. І ён не пабаяўся? Не, Кася, 13-гадовы Остин паплыў на сушу. Спачатку на каяку і ў выратавальнай камізэльцы. Але каяк увесь час залівала. І ён паплыў так? Менавіта. Пазней ён зняў і камізэльку, бо яна перашкаджала плыць. Ой, Лесік, я больш не магу слухаць гэтыя жахі. Кася, ды не хвалюйся ты так. Усё ж добра скончылася. Але да канца было яшчэ далёка. Спачатку Остин праплыў каля 4 кіламетраў у халоднай і неспакойнай вадзе да берага і цудам не згубіўся. Гэта быў сапраўдны подзвіг. Але і на беразе зняможаны хлопчык не змог адпачыць. Яму прыйшлося прабегчы каля 2 кіламетраў да месца, дзе быў вулічны тэлефон. А мама з братікам і сястрычкай увесь час былі ў вадзе? О, жах! Менавіта пра гэта і думаў Остин, калі біўся з хвалямі і стомленасцю. А выратавальнікі, якіх выклікаў хлопчык, хутка адшукалі сям'ю. Пошукава-выратавальная аперацыя працягвалася некалькі гадзін, а ўсяго сям'я правяла ў вадзе каля 10. Ого! Малодшыя дзеці таксама вельмі мужна сябе паводзілі. Яны таксама героі. Але Остин, ён неверагодна мужны. Сціплы хлопчык так не лічыць. Ён кажа: я зрабіў тое, што трэба было зрабіць. Ой, страшна прадставіць, што адбылося б, калі б Остин не вельмі добра плаваў. Лесік, Потап! Што, Кася? Не будзем чакаць да лета. Запішемся ў басейн, і я буду старанна вучыцца плаваць. Вось так. Дамовіліся, Кася. А табе, Лесік, дзякуй за вельмі цікавую гісторыю пра неверагодна мужнага і сціплага хлопчыка. Калі ласка. Кася, ты так уразілася, што забылася аб'явіць паўзу на мультфільм. Шчыра кажучы, так. Ой, дзякуй, што нагадаў, Потап. Цікава, а Остину мультики падабаюцца? Думаю, хлопчык любіць тое, што і ўсе дзеці. А раптам ён у Аўстраліі убачыць добраранак. Остин, мы вельмі рады, што ты і твоя сям'я ў парадку. Далучайцеся да нашай кампаніі. Будзем разам глядзець мультфільм. А зараз... Трэба развітвацца. Як? Ужо? Кася, у цябе на сённяшні дзень грандыёзныя планы. Трэба ўсё паспець. О, правильно! І ваш дзень, сябры! Няхай пройдзе цудоўна! Карысна і паспяхова. Цікава. І самае галоўнае, весела! А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік глядзіце!